Кім і дзе засвяціўся Лукашенка, як ідзе падрыхтоўка да яго гастроляў, а таксама што прыдумалі беларускія чыноўнікі і што вядома ажно пра некалькі трагедый. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Барысаў стаіць на вушах, бо там чакаюць Лукашэнку. Яго візіт запланаваны на аўторак і падобна, што гэта працяг перадвыбарчых гастроляў па рэгіёнах. Сёлета Лукашенка ўжо не маўчыць і не сядзіць у сваім палацы, як было ў 2020 годзе. Цяпер ён актыўна калясіць па ўсёй Беларусі, асабліва па невялікіх гарадах. І ў сваіх выступах ён гучна дзякуе насельніцтву. Ну, як звычайна абяцае, што будзе няпроста, але трэба пацярпець. У чаканні Лукашэнкі Барысаў тэрмінова прыводзяць у парадак. Відэа гэтага выкладаюць у соцсеткі мясцовыя жыхары. Вось, напрыклад, рэпетыцыя прылёту Лукашэнкі. Тут ролю яго транспарту выконвае вайсковы верталёт. А вось традыцыйны занятак беларускіх камунальнікаў – зімовы пакос травы. Ну і захоўваецца яшчэ адна традыцыя – суперэкстраннае асфальтаванне пляцовак, якія можа ўбачыць Лукашенка. Праўда, да паездкі Лукашенка паспеў схадзіць у Мінск-арэну на спартыўна-забаўляльнае шоу пад назвай «Час нашых перамог». Прычым на кадрах адтуль добра бачная ўся яго світа, а таксама унутраная іерархія. На адным шэрагу з ім сядзяць старэйшы сын Віктар і малодшы Мікалай, прэс-сакратарка Наталля Эйсмент і асабістая доктарка Святлана Канашэнка, намесніца Віктара Лукашэнкі, даўняя сяброўка сям'і Ксенія Санковіч, а таксама нейкая загадкавая прыгажуня. І гэта цікава, бо проста так побач да Лукашэнкі не пасадзіць. Звярніце ўвагу, у версе месца яшчэ ёсць, але ж туды нікога лішняга не пусцілі. Расадачная іерархія для Лукашэнкі вельмі важная, гэта даўно вядомы факт. Так што мы паспрабуем даведацца, што за брунетка была з ім на шоу і раскажам пра яе ў наступных выпусках. У іншым шэрагу сядзяць персанажы больш дробнага калібра, як бы і свае, але не настолькі. Гэта адзін з кашалькоў Лукашэнкі бізнесмен Сергей Цяцерын, а таксама спартыўны функцыянер і былы трэнер Мікалая Дмітрый Баскаў у атачэнні жанчын. Ну а сёння Лукашенка падпісаў некалькі указаў. Першы – гэта чарговае памілаванне палітычных вязняў. Гэтым разам на волю выйшлі зноў 29 чалавек, і гэта ўжо 7-я партыя памілаваных, пачынаючы з лета. Імёны не называюць, але вядома, што на волю выйшлі 11 жанчын і 18 мужчын. Другі указ Лукашэнкі тычыцца вельмі любімай ім тэмы, а канкрэтней конкурсаў прыгажосці і спартыўных мерапрыемстваў. Калі коратка, то адбіраць удзельнікаў, якія паедуць прадстаўляць Беларусь на міжнародныя конкурсы, цяпер дазволена толькі дзяржаве. Ва ўказе асабліва вылучаныя конкурсы прыгажосці. Так, адзіным координатаром по іх арганізацыі і правядзенні прызначаная дзяржарганізацыя пад назвай «Нацыянальная школа прыгажосці». Усім прыватным ініцыятывам у сваіх адборах забаронена нават выкарыстоўваць словы «Рэспубліка Беларусь», «Беларусь», «Нацыянальны» ці «Беларускі». Ці то бяда, ці то камедыя у лукашэнкаўскага дэпутата, сенатара і прапагандыста. Гаворка ідзе пра Андрэя Шышкіна, узорнага рэжымнага персанажа. Ён быў членам Савета Рэспублікі з 19 па 24 год, а таксама дэпутатам парламенцкага сходу Саюза Беларусі і Расіі. Акрамя таго, Шышкін 30 гадоў працаваў у раённай газеце «Рагачова свабоднае слова», дзе займаў пасаду галоўнага рэдактара. Запомніўся ён скандалам. У 14 годзе ў сваёй газеце Шышкін перадрукоўваў антыбеларускія артыкулы расійскіх чарнасоценцаў. У апошнія гады ён заўзята падтрымліваў Лукашэнку і любыя яго рашэнні. Вінаваціў палякаў у генацыдзе мігрантаў, абражаў апазіцыю і з'ехаўшых за мяжу беларусаў. Але сёлета сенатарства Шышкіна скончылася. З раёнкі яго таксама папрасілі, не працягнуўшы кантракт. І цяпер прапагандыст на ўласным вопыце адчуў, што такое быць беспрацоўным у сённяшняй Беларусі. У выніку цяпер Шышкін скардзіцца, што знайсці працу ў Рагачове ён проста не можа. Маўляў, усё, што прапануюць былому сенатару, гэта пасады трактарыста, прадаўца ў еўраопце і страхавога агента. А таксама лукашэнкаўцу прапанавалі адвучыцца на парыкмахера і шукаць працу па гэтай спецыяльнасці. На Магілёўшчыне дзве трагедыі адбыліся ў адзін дзень. У суботу на трасе Крычаў Бабруйскай Вацэвічы загінула цэлая сям'я. Мужчына не справіўся з кіраваннем, машыну занесла і яна выехала на сустрэчную паласу, дзе трапіла пад грузавік. Ад удара легкавое аўто фактычна разарвала на дзве часткі. Усе, хто быў унутры, загінулі. Гэта сам кіроўца, яго жонка і дзіця. Міністр унутраных спраў Кубракоў нават накіраваў на месца здарэння кіраўніка абласнога ДАІ Віктара Радчанкова. Паводле папярэдняй
версій прычынай бяды сталі два фактары: слізкая дарога і максімальны знос задніх шын легкавога аўтамабіля. У тую ж суботу у іншай аварыі загінула пенсіянерка. У тым выпадку кіроўца не справіўся з машынай і зляцеў з трасы ў вадаём. Мужчына вылезці з аўтамабіля змог, а вось яго немаладая пасажырка не. І ў выніку 78-гадовая жанчына проста патанула ўнутры машыны. Праз небяспечную дарогу на выхадных летні загінуў спявак Александр Саладуха і яго сын. Пад Оршай іх машына вылецела з трасы і перакулілася некалькі разоў. Прычынай, падобна, стала слізкае дарожнае пакрыццё, і старэйшы і малады Саладухі ў выніку жывыя, і абышлося нават без цяжкіх траўмаў. Выглядае, што бацька і сын ехалі на канцэрт у падтрымку Лукашэнкі, бо менавіта ў Оршы ў тыя ж дні праходзіў марафон адзінства. Гэта агітацыйная кампанія пад выглядам забаўляльных мерапрыемстваў, якую праводзіць нявестка Лукашэнкі Ганна за грошы з дзяржаўнага бюджэту. Нечаканае рашэнне беларускіх уладаў. Каб неяк выправіць жудасны недахоп кадраў у Беларусі, яны вырашылі шукаць работнікаў у тых краінах, дзе заробкі яшчэ меншыя. Напрыклад, у Азіі. І цяпер Белпол падзяліўся з нашай нівай копіяй ліста пасольства Беларусі ў В'етнаме. З яго зместу можна зрабіць выснову, што ўрад усур'ёз азадачаны пытаннем пошуку рабочай сілы. Заданне шукаць яе за мяжой атрымалі і дыпламатычныя прадстаўніцтвы. Так, у лісце згадваецца пратакол даручэння віцэ-прэм'ера Беларусі Анатолія Сівака ад 16 кастрычніка 24 года. У адпаведнасці з ім пасольства паведамляе, што ў В'етнаме, цытата, ёсць пэўны аб'ём працоўнай сілы, для якой беларускі рынак працы патэнцыйна можа быць прывабным па ўзроўні аплаты. Як тлумачыцца, у В'етнаме ўзровень беспрацоўя сярод моладзі складае 8%. Амаль 1,5 мільёна чалавек узростам да 24 гадоў нідзе не працуюць і не вучацца, а сярэдні заробак у краіне складае $300, што істотна ніжэй, чым у Беларусі. Аднак завабіць в'етнамцаў у Мінск усё адно пакуль не атрымліваецца. Пасольства паведамляе, што ў чэрвені 24 года кіраўніцтва Камволя спрабавала знайсці работнікаў і звярнулася па дапамогу да дыпламатаў. Тыя правялі некалькі сустрэч з агенцтвамі па найму, але в'етнамцы запрасілі па $700 заробку на рукі, і гэта рабочым без вопыту працы па профілі і без ведання мовы. Калі б сярод рабочых знайшоўся чалавек здольны камунікаваць па-руску ці па-англійску, то яму давялося плаціць ужо $1000. Але ж кіраўніцтва Камволя вырашыла, што не гатовае плаціць такія заробкі, бо тамтэйшы заробак нізкакваліфікаваных работнікаў складае 900-950 рублёў, а аператара абсталявання да 1400. Самы вялікі заробак у 2000 рублёў абяцаюць фарбоўшчыку. Беларусы за такія грошы працуюць, а вось в'етнамцы не захацелі, таму пошук гастарбайтараў працягваецца. Тым часам Лукашэнку малююць новыя рэкорды. Кіраўнік яго адміністрацыі Дмітрый Круты пахваліўся, што за яго начальніка падпісалася 2,5 мільёна беларусаў. Маўляў, яны падтрымліваюць лукашэнкаўскі курс і хочуць, каб ён працаваў прэзідэнтам і далей. Як піша прапагандысцкая савецкая Беларусія, заля сустрэла гэтыя словы авацыямі. Так што падобна вынік студзеньскіх выбараў у Лукашэнкі будзе нейкі небывалы. Чакаем лічбы ў раёне 90%. Зусім нядаўна беларускія садсеткі захапляліся жыхаркай з Маргоні, якая рыхтавала мужу велізарныя сабойкі. Жанчына збірала свайму каханаму абеды з некалькіх страваў, салатаў і дэсертаў. Усё гэта яна выкладала ў TikTok пад лозунгам «Найлепшая жонка ў свеце». Рубрика «Что мой муж будет есть завтра на работе?» Гречка с маслом, 2 свиные отбивные, к этому салатик из свежих овощей. О, у нас тут что? Шаурма. Упакую, подогрею, все как надо. И баранки. Лучшая жена на свете. Праўда, аказалася, што шлях да сэрца яе мужа ляжаў усё ж не праз страўнік. Скончылася ўсё гэта даволі сумна, але кароткі аповед жанчыны пра фінал свайго сямейнага жыцця набраў ажно 2 мільёны праглядаў. Хотите, расскажу, что мой муж подарил мне на годовщину свадьбы? Такого подарка никому еще не дарили. Он бросил меня. Да, вы были правы. Мужчину котлетами не удержать. Рубрика «Лучшая жена на свете». Пока! Рубрика «Без каментарыяў». Кленерша са Светлагорска выклала шакуючае відэа, у якім паказала, як выглядала аднапакаёўка, якой ёй трэба было прыбраць. Па словах жанчыны, раней у гэтай кватэры жылі наймальнікі, якія і зрабілі з хаты самую сапраўдную памыйку. Проста паглядзіце гэты ролік.
Такое я видела только в ТикТоке. Я не думала, что когда-то нам предстоит попасть на такую уборку. К нам обратилась женщина в полном отчаянии после сдачи квартиры и попросила сделать уборку, насколько это возможно в наших силах. Первые мысли в моей голове были от увиденного: «Юля, одумайся, зачем тебе эта уборка?» Но я решила бросить вызов нам, как новый опыт. Уборки предстояло очень много, хотя и квартира была однокомнатная. Одним днем мы вынесли мебель и горы мусорных пакетов, но весь трэш и сложность работы были только впереди. Результат после – просто пушка, и намека нет на то, что было до. Вся работа заняла у нас 2 дня. Напишите, если бы вашу квартиру так уклали квартиранты, как бы вы отреагировали на это? Новы міністр культуры усяго тыдзень на пасадзе, а ўжо развіў шалёную актыўнасць. Руслан Чарнецкі, які нядаўна ўзначаліў ведомства, паабяцаў, што ў Беларусі пачнуць здымаць прарыўное кіно. Гэта адказ чыноўніка на жорсткія словы Лукашэнкі, які назваў сітуацыю ў айчыннай кінаіндустрыі ганебнай. Але ж блокбастараў не чакайце, бо на думку міністра такое кіно гэта фільмы пра вайну, пра сялян і пра рабочых на прадпрыемствах. Як бы нічога кепскага ў гэтым няма, але ж вынік прадказальны і загадзя зразумелы. Бо атрымліваюцца прапагандысцкія агіткі, якія ніхто па сваёй волі глядзець не стане. Колькі зарабляюць беларускія начальнікі і чыноўнікі? Лічбы агучыў Михаил Русы, былы віцэ-прэм'ер і памочнік Лукашэнкі. У перадачы на СТБ ён назваў заробкі і умовы жыцця для беларускіх кіраўнікоў у рэгіёнах. Сегодня заработная плата выстроена такова, что руководитель, если есть производство, он зарабатывает по 7-8 тысяч. Это уже есть привлекательность. Плюс обеспечивается жильем, вы видите, агрогородки созданы, есть условия для жизни. Вот сейчас глава государства поставил задачу «Деревня будущего», еще один толчок такой сделать. То есть создать комфортные условия на селе. Праўда, на якіх канкрэтна прадпрыемствах такія зарплаты ёсць, чыноўнік не ўдакладніў. Вынеслі прысуд па гучнай справе. 27-гадовы капітан міліцыі з Гірскі працаваў у крымінальным вышуку ў Докшыцах і паралельна кіраваў бандай, якая ў балаклавах рабавала дальнабойшчыкаў. Маладому сілавіку пагражала да 20 гадоў, але вырак аказаўся значна мякчэйшым. З Гірскі атрымаў 8 гадоў. Яго падзельніку і сябру дзяцінства Александру Перапечку за тое ж вымагальніцтва далі мінімальна магчымыя 5 гадоў. Тут коротко нагадаем, што публічна міліцэйскае кіраўніцтва рашуча абвяргала інфармацыю ў незалежных СМІ. Сам міністр унутраных спраў Іван Кубракоў выступіў з відэазваротам і паведаміў, што, маўляў, банда сапраўды была, але ніякі міліцыянер у яе не ўваходзіў. Як стала вядома пасля, сілавікі вырашылі выдзеліць справу з Гірскага ў асобную вытворчасць, каб не пляміць ведамства. Тым часам астатніх налётчыкаў паспелі асудзіць раней. Прысуд атрымаўся шакавальна гуманным. Пакуль інтэрнэт-каментатарам даюць рэальныя тэрміны ў калоніі, 4 рабаўнікам фур далі хатнюю хімію, і толькі адзін з іх, рэцыдывіст, атрымаў 4 гады калоніі. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. До сустрэчы заўтра.